Літоўская кампанія «Еўралайнс» і беларускі «Менск-Транс» скасавалі большасць аўтобусных рэйсаў маршрутам Менск-Вільня. А афіцыйная прычына – вайсковыя вучэнні, якія стартавалі ў Літве. Што цяпер рабіць пасажырам і калі злучэнне мае аднавіцца? Руслан Игнатович. Вайсковыя вучэнні «Арсус-Вілкас-2025» каля беларускай мяжы сталіся прычынаю масавай адмены рэйсаў паміж Беларусю і Літвою. На сёння найбуйнейшы літоўскі перавознік «Еўралайнс» адмяніў 20 з 26 запланаваных паездак. Гэта больш за 75% маршрутаў паміж краінамі. У тэлеграм-чатах нервовая атмасфера. Некаторыя пасажыры скардзяцца, што пра адмену рэйсу даведаліся за 2,5 гадзіны да адпраўлення. Это скотская контора. Испортили все настроение перед отпуском. Нет ей больше доверия. Я сегодня с 2 попутчиками до аэропорта добиралась. Как можно за 2 часа до отправления узнать из телеграмма об отмене рейса? Спасибо огромное людям этого чата. Я успела на самолет, иду на регистрацию. «Еўралайнс» абяцае вярнуць 100% цаны квітка пасажырам адмененых рэйсаў. Як быць тым, каму трэба паспець на самалёт ці вярнуцца дадому, у кампаніі не тлумачаць. Аднавіць перавоз абяцаюць не раней за 18 жніўня. З 14 жніўня дзяржаўны перавознік «Менск-Транс» таксама скасоўвае свае рэйсы. У афіцыйным паведамленні прычына сфармуляваная суха – адсутнасць дазвольных дакументаў. Калі рэйсы адновяцца, у кампаніі адказаць не готовые. Ну, как вам сказать, в связи с окончанием действия разрешительных документов. А просто другая компания «Евролайнс» литовская, она заявляет, что это в связи с какими-то учениями. И на следующий день вы уже отменяете. Вы поймите, я не отвечаю за компанию европейскую, там «Евролайнс», либо какую-то, это, не знаю, там, может, у них какие-то учения есть. Я, честно говоря, не в курсе про это. Хорошо. Поэтому я комментировать, скажем так, информацию других компаний не могу. По какой причине они отменяют рейс. А как скоро вы восстановите рейсы? Вопрос времени. Ну, когда, я не могу сказать. То скажу через месяц, потом будет перезвонить мне сказать. Вы обещали через месяц, не могу сказать. Временно приостановлено. Сколько? Не могу сказать. На момант рыхтавання матэрыялу найбліжэйшая дата, калі яшчэ можна набыць квіток Менск-Вільня без перасадак, 16 жніўня. Пакуль жа тысячам пасажыраў застаецца сачыць за паведамленнямі перавознікаў і шукаць альтэрнатыўныя шляхі, каб мінуць мяжу. Вучэнні «Арсус-Вілкас-2025» у Літве стартавалі ў панядзелак і працягнуцца да 20 жніўня. Ці будуць да гэтага часу адноўленыя рэйсы? Перавознікі гарантаваць не бяруцца. Руслан Игнатович, Белсат. Пасля адмены часткі рэйсаў па маршруце Менск-Вільня дарога ў сталіцу Літвы з Беларусі зрабілася выпрабаваннем. Пешу, на ровары, самакаце і матацыкле мінаць мяжу цяпер забаронена. Адзін з варыянтаў шукаць прыватных перавознікаў у чатах. У гэтым выпадку давядзецца стаяць у чарзе разам з легкавымі аўтамабілямі і заплаціць каля 60 еўраў. Цэны перавозу супастаўляюць з коштамі на аўтобусны квіток. Больш доўгі шлях у Літву праз Польшу, памежны пераход Берасце-Тэрэсполь або кіравацца праз Латвію ці Калінінград. Да іншых тэмаў растуць цэны на рынку нерухомасці, перадусім у сталіцы. 2 гады таму зняць жытло ў Менску можна было на чвэрць танней, апавялі ў агенцтве «Мая сталіца». Мы ж паглядзелі, як раслі цэны на рынку нерухомасці на працягу 5 гадоў і прыйшлі да высновы. Арэнда жытла даражае значна хутчэй за набыццё жылплошчы ва ўласнасць. Юлія Цяльпук працягне. Попыт на аднапакаёвыя кватэры ўсцяж высокі. Агенцтва «Авангард нерухомасць» у ліпеньскай аналітыцы адзначыла, 45% усіх угодаў яны правялі з аднапакаёўкамі. А сярэдняя цана квадратнага метру жытла ў сталіцы склала $1793. Мы падлічылі, што гэта на 29% даражэй, чым было 5 гадоў таму у ліпені 20-го. На рынку арэнднага жытла цэны растуць яшчэ хутчэй. Рынок вводу новага жытла, ён існуе па іншым правілам, или ён легчэй, хутчэй рэагуе на такія чыннікі, як, напрыклад, падзенне долара адносна еўра за апошнія паўгады на 13%, ці на інфляцыю па долару, якая за 5 гадоў была большая за 20%.
Абапіраючыся на аналітычныя звесткі групы кампаніяў «Твая сталіца», мы падлічылі, што на 5гадовым адцінку часу цэны на арэнду жытла выраслі прыкладна і ажно на 72%. У ліпені 20-го кватэры плошчаю каля 50 метраў квадратных у Менску здавалі ў сярэднім па $349 на месяц. У ліпені сёлета ў сярэднім па $600. Калі вярнуцца да аднапакаёвага жытла, то карыстаецца яно попытам перадусім у моладзі. Агенты адзначаюць, што з прапановы вымываюцца варыянты таннейшых, даўно нерамантаваных кватэр. Як патэнцыйныя кліенты, мы патэлефанавалі ў адную з менскіх агенцаў нерухомасці. Может, не в центре Минска найти для них такую квартиру поскромнее, так называемую бабушкину, да? По цене, даже если однокомнатная, это примерно будет 340 или 320. Иногда появляются квартиры. Стоит искать и ждать этих подешевле квартир, или все-таки стоит на всякий случай рассматривать такие варианты подороже? Такие квартиры появляются очень редко, и они очень быстро уходят с рынка. Здаваць сталі адрамантаванае жытло з другаснага рынку ці кватэры ў новабудах. Чым вышэй стандарт, тым лепшыя заробкі ў перспектыве. Для многіх беларусаў, якія могуць сабе дазволіць набыццё жытла, гэта адна з найбольш папулярных інвестыцыяў, кажа Александр Кнырович. Я бы подкрэсліў, што сёння жытло ў Менску найбольш таннае паміж суседнімі краінамі. Мы ведаем, што і Варшаве, і Вільнюсе яно даражэйшае ў 2-2,5 раза. Таму ўсё ж такі, калі не ўлічваць такія фактары небяспекі, сёння гэта добрая магчымасць укласці і зберагчы свае грошы, купляць квадратныя метры у Менску, калі разлічваць ўсё ж такі ў доўгу. Агулам сёлета рынак нерухомасці менш ажыўлены, чымся летась. У ліпені 24-го года тое ж агенцтва «Авангард нерухомасць» заключыла амаль на 19% больш угодаў, чым у сярэдзіне гэтага лета. Юлія Цельпук, Белсат. Супольныя вайсковыя вучэнні ўзброеных сілаў Беларусі і Расіі «Захад-2025» пройдуць сёлета з 12 да 16 верасня. Пра гэта паведаміў начальнік дэпартаменту міжнароднай вайсковай супрацы Міністэрства абароны Беларусі Валерый Равенка. Кіраваць вучэннямі будзе генеральны штаб. Афіцыйна колькасць удзельнікаў манеўраў беларускі бок акрэсліваў у 13 000 жаўнераў. Перад гэтым у траўні міністр абароны Віктор Хрэнін абвясціў, што колькасць войскаў, якія бяруць удзел у вучэннях «Захад-2025», будзе скарочаная, а вучэнні перанясуць ад межаў з краінамі НАТО і Украіны ўглыб Беларусі. Аднак, нягледзячы на першапачатковыя абяцанні, намеснік Хрэніна Павел Муравейка заявіў, што асобныя падраздзяленні могуць быць перакінутыя да межаў у адказ на дзеянні Польшчы і Літвы. На гэты ж час суседнія краіны запланавалі свае вучэнні. І хоць Беларусь заяўляе пра абарончы характар гэтых манеўраў, з захада і Украіны асцерагаюць эскалацыі. У 2022 вучэнні «Захад» скончыліся ваенным уварваннем Расіі на тэрыторыю Украіны. 63 асобы, 57 украінцаў і 6 беларусаў будуць дэпартаваныя з Польшчы пасля закалотаў на канцэрце Макса Каржа ў Варшаве. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр гэтай краіны Дональд Туск. Макс Корж сітуацыі не каментуе. Белсат звярнуўся да менеджераў спевака. Адказу мы не атрымалі. Чаму выступленне беларускага рэпера ўзрушыла польскае грамадства і чаму скандал не сціхае ўжо некалькі дзён? Глядзім наш наступны матэрыял. Рэзананс вакол выступу беларускага рэпера Макса Каржа ў Варшаве, які ўзбудзіў польскую медыяпрастору, не сціхае ўжо некалькі дзён. Скандал нават пракаментаваў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Роля дзяржавы дзеяць эфектыўна і хутка, дэкараць усіх вінаватых незалежна ад таго, украінцы яны, беларусы, палякі ці немцы. Закон мусіць выконвацца. Аднак ні пры якіх абставінах, і я кажу гэта ў інтарэсах Польшчы, нельга дапускаць успыхвання антыукраінскіх настрояў. Гэтак жа, як украінскія ўлады мусяць сачыць за тым, каб украінцы не рабілі ніякіх непатрэбных антыпольскіх жэстаў.
Гаворка пра інцыдэнт з чырвона-чорным сцягам украінскай паўстанчай арміі, які негатыўна ўспрымаецца польскім грамадствам праз асацыяцыі з валынскай трагедыяй. Мужчына, які прынёс на канцэрт сцяг УПА, называе сябе грамадзянінам Украіны. Ён запісаў пакаяннае відэа і папрасіў прабачэння ў палякаў за свае дзеянні. Я хацеў толькі нагадаць пра расійскую агрэсію і падтрымаць украінскіх вайскоўцаў. Калі хтосьці адчуў сябе пакрыўджаным, прашу прабачэння. Міністр унутраных справаў Польшчы заявіў, што парушальнікаў закону падчас выступлення Макса Каржа ў Варшаве чакаюць прававыя наступствы. Польскія ўлады збіраюцца дэпартаваць 57 грамадзянаў Украіны і 6 грамадзянаў Беларусі. Его ядерная такая аудитория отличается тем, что они устраивают слэмы. Это такие большие тусовки, когда прямо на танцполе люди сбегаются в круг, там начинают отжиматься, прыгать, бегать, подбрасывать друг друга, зажигают фаеры и прочее. Агулам на канцэрце былі затрыманыя больш за 100 асобаў за пранос піратэхнікі, парушэнне недатыкальнасці ахоўнікаў, захаванне наркотыкаў і ўварванне на тэрыторыю масавай імпрэзы. Гэтыя дзеянні кваліфікуюцца як крымінальныя ці адміністратыўныя правапарушэнні. З-пад кантролю выйшаў і стыхійны збор фанатаў Макса Каржа на тэрыторыі былой чыгуначнай станцыі на вуліцы Ордэна ў Варшаве. Па скаргах мясцовых жыхароў умяшалася паліцыя. Руслан Ігнатовіч, Аліна Шаўчэнка, Белсат.